Вітаю, сябры, працягваем жывы эфір на Еўрарадыё. Мяне звуць Маша Калеснікава, а мой сённяшні госць эканаміст, кіраўнік праекта кошту рада Уладзімир Кавалкін. Уладзімир, вітаю. Всем добрый дзень. Як заўсёды абмяркоўваем самыя цікавыя эканамічныя падзеі Беларусі і свету, якія адбыліся ў апошні час. Ну і вось пачнем з таго, што днямі Лукашенко заявіў, што так, улады Беларусі вымушаныя адрываць часам апошняе ў народа дзеля патрэб беларускай арміі. Уладзімир, давайце разбярэмся, што адрываюць. Так, наколькі каштоўнае тое, што адрываюць, на якую суму адрываюць, і калі б не адрывалі, ці былі б беларусы багацейшымі? Давайте паспрабуем. Вось. Калі казаць пра бюджэт, то армія на сённяшні дзень з функцыянальнага пункту гледжання бярэ не так шмат грошаў, але з адміністрацыйнага пункту гледжання, то бок калі браць выдаткі на армію, яна амаль што першая з усіх такіх ракурсаў. Чаму так адбываецца? Таму што усе гэтыя ваенныя цацкі яны даволі дарагія. То бок калі там людзей можна прымусам загнаць і не плаціць ім усякія зборы, ось, то танкі, верталёты, самалёты, бомбы, гэта ўсё каштуе. То бок гэта ўсё не танна. І беларусы былі ўсё ж бы багацейшымі, так, калі б гэтага не было? Звычайна гэтыя грошы заўсёды можна пусціць і на школу, і на садкі, ось, і на бальніцы. Таму тут заўсёды, як кажуць, трейд-оф па-ангельску ці па-беларуску, гэта такі гандаль паміж выдаткамі. Альбо ты падтрымліваеш сацыялку, альбо ты падтрымліваеш армію. У вучэбніках, падручніках эканомікс там на першых старонках пішуць вось гэты выбар пушкі супраць масла. То бок ты не можаш адразу мець і тое, і другое. Ты альбо укладаешься ў пушкі, альбо ў масла. Пушкі гэта армія, а масла гэта сацыялка нейкая. Вось. Але, што датычыцца беларускай арміі, яна больш пераўтвараецца ў такую армію, я бы сказаў, апрычаны. Ось, то бок яе галоўная задача не ваяваць з арміяй супраціўніка, а ваяваць з уласным народам. Ось, то бок яны збольшага рыхтуюцца да падаўлення паўстанняў гэтак далей. Ось, і ўсе самыя такія аператыўныя адзінкі, яны больш трэніруюцца ў той бок. То бок яны узбраиваюць гэтыя ўнутраныя войскі тэхнікай, браніраванай, дронамі і гэтак далей. Ось, яны таксама ССОшнікаў падтрымліваюць, якія таксама меркавана мусяць неяк падаўляць нейкія паўстанні, пратэсты. То бок беларуская армія, яна такая троху іншая ад іншых армій. І то бок мяркуеце, што вось гэтыя ўсе чуткі альбо перасцярогі, напрыклад, тых жа украінцаў пра тое, што Беларусь можа ўсё ж далучыцца да агрэсіі расійскай, яны хутчэй беспадстаўныя? Хутчэй беспадстаўныя, я б сказаў так, асабіста беларускай арміі там рабіць няма чаго. Хутчэй за ўсё, давайте так падумаем, паўяўляем, што можа адбыцца. Чым Беларусь можа быць інтарэсна Расіі? Яна можа быць інтарэсна як плацдарм, зноўку для атакі, яна можа быць інтарэсна як паветраная прастора для таго, каб запускаць праз Беларусь дроны, яна можа быць таксама цікавая Беларусь для расейцаў як пункты запускаў ракетаў, шахедаў, гэтак далей. Вось, з пункту гледжання беларускай арміі яна не здольная прапівацца, скажем так, ісці, штурмаваць амаль што нікога. Гэта хутчэй армія, калі вось так разважаць, калі беларуская армія, не ведаю, да нейкай аперацыі далучаецца, гэта хутчэй за ўсё армія такіх карнікаў, армія другога, трэцяга эшалона, вось калі асноўныя войскі, напрыклад, механізаваныя там прайшлі, ось там застаюцца нейкія паўстанцы, застаюцца нейкія людзі незадаволеныя, то бок вось беларуская армія, яна хутчэй ваяваць з такімі людзьмі, а не ісці танкавымі клінямі там з падтрымкай авіяцыі і так далей кудысьці.
Калі яшчэ улічваць гэты ваенны фактар, так, і вярнуцца да здзелкі Ірана і ЗША, так, якая абрынула кошты на нафту. Што будзе з расійскай эканомікай? Наколькі гэты ваенны складнік па-ранейшаму будзе забяспечаны, так? Ну, хутчэй, я б сказаў так. Тое, што зрабіў Трамп з вайной у Іране, гэта трошачкі падтрымала расійскую эканоміку, якая скатваецца паволі ў крызіс. Вось, мы гэта не бачым як такі аднамаментнае наступства, але мы бачым гэта праз косвенныя паказчыкі. Калі казаць пра гэтую вясну, то вось што галоўнае адбывалася гэтай вясной? Гэта дэфіцыт бюджэта, які ўжо амаль што там пад 6 трыльёнаў расійскіх рублёў, то бок ён перавышаны планы ў 2 разы на год за паўгады, менш чым за паўгады. Гэта банкрутства мелкага і сярэдняга бізнесу ў Расіі. Ось, то бок мелкі сярэдні бізнес ён ужо не вытрымлівае тое, што адбываецца ў Расіі, і тое, што мы бачым там май, пачатак чэрвеня, гэта праблемы з прыбыткамі у такіх сістэмаабразуючых, я б так сказаў, галінах расійскай эканомікі, як, напрыклад, сталь. Ось, сталь гэта такі, выплаўка сталі гэта вельмі важны паказчык. Чаму? Таму што сталь выкарыстоўваецца ў машынабудаванні і ў будаўніцтве. То бок без сталі немагчыма ні будынкі пабудаваць, ні машыны зрабіць. І вось калі абвальваецца вытворчасць сталі, гэта нам кажа пра тое, што цалкам гэты крызіс распаўсюджваецца ўжо на ўсю расійскую эканоміку. То бок, як бы крызіс распаўсюджваецца, але ўсё выдаткоўваецца на вайну ўсё адно больш. Так, ўсё працягваецца выдаткоўвацца на вайну. Там зараз, калі казаць пра Расію, іх адбываецца такі трошкі канфлікт паміж Цэнтрабанкам і Мінфінам. Мінфін выдаткоўвае грошы на вайну, Цэнтрабанк вымушаны падымаць стаўку, бо выдаткі на вайну яны паскараюць інфляцыю. Ну і ключавая стаўка, яна павінна быць вышэйшая за інфляцыю, то бок Набіуліна павінна рэагаваць. Ну і калі шукаюць вінаватых, указваюць на Набіуліну, якая усім кепская, таму што яна падвышае стаўкі па крэдытах. І праз гэтыя стаўкі банкруціцца бізнес. Але Набіуліна робіць тое, што яна мусіць рабіць. Ось, калі б яна гэта не рабіла, ну, дэвальвацыя ўжо падбылася і даволі моцная ў Расіі. Ось. Таксама там нарастае крызіс неплацяжоў, там расце вельмі хуткамі дэбіторка, і там ужо больш за 10% по інфармацыі вось ад саміх расіян, больш за 10% невыплачальных крэдытаў у банкаўскай сістэме. Па стандартах МВФ гэта азначае, што пачынаецца банкаўскі крызіс. То бок, калі у вас 10% і болей крэдытаў, якія не абслугоўваюцца, гэта ўжо пачатак банкаўскага крызісу. Вось тое, што мы зараз маем у Расіі. Плюс мы маем вельмі моцны рубель расійскі. Праз першае гэта экспорт нафты і закон, праз які экспартэры расійскія павінны прадаваць валюту. То бок яны скупляюць рублі і прадаюць валюту, і праз гэта рубль расійскі ён становіцца дарагі. І іншы бок гэта санкцыі, то бок імпорт таксама абмежаваны, ён абразаецца. Ось. Ну і ў людзей доходы не растуць, то бок вось такая цікавая сітуацыя склалася ў Расіі, якая перакінецца і на Беларусь. Ну так, раз у іх моцны рубель, значыць і у нас будзе цяпер моцны рубель. Так, ён моцны, і гэта бачна, дарэчы, па паказчыках цэнаў на кватэры. Ось, у Беларусі цэны на кватэры так мераюць у далярах, яны там выраслі амаль што на 19% цягам паўгода. Ось. А калі паглядзець на рублёвы складнік, то там каля 5%. То бок гэты рост, ён не праз моцныя ўзросшыя доходы людзей, ён якраз праз крэпкі расійскі рубель і крэпкі беларускі рубель. Але, відаць, яшчэ і праз тое, што тыя самыя расіяне, якія цяпер сутыкаюцца з крызісам эканамічным, з'язджаюць у Беларусь. І ёсць попыт на гэтыя самыя кватэры. Ну, пакуль што ён не такі відавочны. Ось, то бок ён не забірае
тую долю рынка, якую ён бы мог забраць. Там галоўны фактар гэта тое, што будуецца мала жытла ў Менску, а ўсе хочуць ехаць у Менск. А вось і праз гэта цэны растуць, то бок прапанова нізкая, попыт высокі. То бок мы з вами памятаем, што заробкі раслі хутчэй за вытворчасць працы. То бок у людзей з'явіліся грошы, якія трэба кудысьці там укласці. Вось і ў Беларусі няма ніякага фондавага рынку, няма ніякага рынку аблігацый і так далей, няма куды несці грошы. Ну то бок людзі несуць грошы ў бетон. А гэта з аднаго боку. А з іншага боку у нас скарачэнне прапановы новых кватэраў у Менску. Ну і з трэцяга боку тое, што казаў, гэта вельмі крэпкі рубель расійскі і беларускі адразу. І мы бачым, што там у доларавым эквіваленце цэны выраслі. Але як яны выраслі, яны таксама і падаць будуць. Бок гэта ўсё ж не такая нейкая ж гісторыя на будучыню. Гэта цалкам не гісторыя на будучыню. Расійскі рубель павінен упасці адсоткаў на 30, ну то бок і беларускі рубель пойдзе за ім. Вось прыкідваеце. Таму атрымліваецца, што цяпер самы час, ўсё ж калі людзі думаюць набываць, то трэба набыць, таму што далей невядома, што будзе. Ну, хутчэй за ўсё патанеюць у далярах кватэры, а ў рублях не надта падаражэюць ці застануцца такімі, як былі. Бо людзі ж в Беларусі зарабляюць у рублях, а не ў далярах, як бы там ні было. Гэта мы так умоўна пералічваем у далярах. Дарэчы, што зараз з заробкамі? Яны па-ранейшаму высокія, і па-ранейшаму беларусы у чэрвені 26-го года, калі параўноўваць з усёй гэтай гісторыі незалежнай Беларусі, то бок самыя багатыя, так? Ну, калі глядзець на афіцыйную статыстыку, гэта так. Ось, і тут таксама працуе крэпкі рубель, слабы долар. То бок падрасце долар, заробкі ў доларах спадуць. То бок зараз мы маем гэтую карціну вельмі скажоную. Праз знешнепалітычныя чыннікі, праз партнерства з Расіяй і так далей, праз вайну. То бок гэта я не магу гэта назваць такім структурным чыннікам, ось доўгім трендам. Гэта сітуацыйная гісторыя, якая скончыцца таксама хутка, як і пачалася. То бок калі я не памыляюся, вы не казалі, што долар у прынцыпе залежыць ад Трампа, так? Кошт долара, моцны ён ці не моцны? Вельмі залежыць ад Трампа, вельмі залежыць ад цэнаў на нафту таксама. Ось. Трамп непрадказальны, ён то ўводзіць тарыфы, то яму Верхоўны суд адмяняе гэты тарыф, і то бок усе закладваюцца у гэтыя праблемы. Ось праз гэта долар ён адносна нават еўра танны. Ось, але калі казаць пра наш рэгіён, то тут цалкам іншая карціна. Беларускі рубель ідзе за расійскім, а з расійскім рублём сітуацыя такая, як я намаляваў. Тое, што экспартэры павінны прадаваць частку валютнай выручкі. Ось, ну і праз гэта ёсць попыт на расійскі рубель, і адначасова валюта становіцца таннай. Ось. І разам з тым яшчэ працуюць моцна санкцыі, то бок гэтыя вось даляры, якія атрымліваюцца ад экспарта, іх няма куды ўкласці. То бок яны з пункту гледжання расійскага бізнеса таксічныя, то бок што з імі рабіць, на што іх выдаткаваць. Ось. Ну і цалкам гэтыя праблемы яны вось складваюцца ў моцны расійскі рубель, а потым у моцны беларускі рубель. То бок тут такая канфігурацыя на карысць крэпкага рубля, але гэта сітуацыя на вельмі крохкая. То бок гэта ўсё не праз тое, што эканоміка расце і там усё каласіцца. Гэта цалкам іншая гісторыя. Дарэчы, вось, Лукаш, у апошнія гады так у краіне расце доля занятых у прамысловасці і падае доля занятых у IT. Гэта праз тое, што айцішнікі з'язджаюць? І ці гэта пра тое, што краіна вяртаецца ў нейкую эпоху індустрыялізацыі? Вось, што гэта за гісторыя?
Адбываюцца адначасова два працэсы. Адбываецца тое, што называецца рэструктурызацыя эканомікі. То бок высокомаржынальныя галіны яны выходзяць з Беларусі, высокомаржынальныя для Беларусі гэта вось звязаныя з айцішкай, то бок тыя галіны, якія могуць працаваць на экспарт цалкам. Ось. А з іншага боку, праз тое, што Расія вядзе вайну, расце попыт на жалезкі, на усялякія. То бок і праз гэта расце вытворчасць індустрыяльная. То бок Беларусь ідзе так назад, яна ідзе там да позняга Савецкага Саюзу, больш пераструктуруючы сваю эканоміку. Гэта цалкам памылковая стратэгія. Чаму? Таму што увесь беларускі індустрыяльны комплекс ён быў завязаны на рэсурсы Савецкага Саюзу. У Беларусі няма тых карысных выкапняў, якія ёсць у Расіі і ў іншых рэспубліках. То бок развіваць такую цяжкую прамысловасць у Беларусі не мае сэнсу, бо ты робішся вельмі моцна залежным ад Расіі, ад іншых партнёраў. Яны могуць табе выкручваць рукі. Для такіх краінаў адносна невялікіх, як Беларусь, найлепшае, што можна рабіць, гэта нішыравацца. І вось калі ў цябе няма карысных выкапняў, то галоўнае гэта людзі. То бок трэба развіваць чалавечы патэнцыял. Вось, і тое, што робіцца мазгамі, прадаваць на экспарт. У нас зараз ідзе краіна у адваротным накірунку. Калі там, напрыклад, 10-тыя гады там гэта быў час развіцця айцішкі і нейкіх больш такіх маржынальных бізнесаў, маржынальных галіноў, то зараз адбываецца цалкам адваротная гісторыя. Я зачитаю каментар, так, ад Вожыка Патрыёта. Да санкцый Беларусь разбудавала заводы па вытворчасці пелетаў, попыт быў у Еўропе. Паводле апошніх дадзеных, заводы працуюць на 10% магутнасці, няўжо пелеты не інавацыя, і Беларусі яна ўжо не трэба? Пелеты ніколі не былі інавацыі. Ось, пелеты, гэта апілкі звычайныя. То бок вы робіце нейкую мэблю, там, я не ведаю, перапрацоўваеце драўніну і робіце з гэтага пелеты. То бок гэта адходы вытворчасці больш маржынальнай. І няма сэнсу рабіць пелетныя заводы, калі ў цябе няма сыравіны. А сыравіны ў цябе не з'явіцца вось так. Беларусь мае пэўную колькасць лесу і пэўную колькасць драўніны. І больш, чым вось тое, што сама Беларусь перапрацуе там з лесу, не ведаю, у дошкі, а з дошак у мэблю, больш апілак не будзе. А калі больш апілак не будзе, то і больш пелетаў не будзе. То бок гэта цалкам не мае сэнсу. Гэта звычайныя такія беларускія праекты, як там з дрэваапрацоўкай, як з цэментнай галіной, гэтак далей. З цэментнай гэта яшчэ не так кепска. Вось дрэваапрацоўка, ЦКК Светлагорскі таксама. Па ім вельмі добра бачна, што не мае сэнсу ўкладаць вялікія грошы ў такія прадпрыемствы, калі ў цябе няма сыравіны. Вось, а як гэта ўсё робіцца? Пішуцца бізнес-планы, вельмі фэнтэзійныя, яны робяцца не для таго, каб гэтыя бізнес-планы былі выкананыя, а для таго, каб узяць танны крэдыт і асвоіць грошы бюджэта. То бок з аднаго боку субсідыя з бюджэту, з іншага танны крэдыт. І калі там ідзе нейкае пераўзбраенне, не ведаю, Светлагорскага ЦКК ці нейкай невялікай нават фабрыкі дрэваапрацоўчай ці яшчэ пелеты, можна набраць хабару. То бок зарабляюць на выдатках. А потым, калі трэба зарабляць ужо на прыбытках, атрымоўваецца, што з аднаго боку сыравіны не хапае, а з іншага боку попыту не хапае. Дарэчы, ці ёсць у нас прадпрыемствы, не завязаныя на ВПК, так, вось гэта цяперашняя гісторыя, якія сапраўды добра працуюць, і якія прыносяць грошы краіне і не маюць праблем? У нас звычайна гэта ўсё звязанае з сыравінай. Калійкай. Калійка плюс нафтаперапрацоўка.
але нафтаперапрацоўка яна такая вельмі крохкая праз налогавы манёвр Расіі, то бок Лукашенко згубіў 2 мільярды даляраў штогод праз вось гэты налогавы манёвр, і нават у 2024 годзе мозырскі НПЗ быў стратны. Ось. Чаму ён быў стратны? Таму што закупалі нафту по мировых коштах, ось, а прадаваць мусілі по ценах, якія ёсць у Беларусі, у Расіі. І з аднаго боку расійская нафтаперапрацоўка атрымлівае зварот грошаў з расійскага бюджэта, а беларуская, ну, мы ведаем, колькі разоў Лукашенко ездзіў і прасіў гэтыя грошы, каб таксама і Беларусі гэтыя грошы назад вярталіся. Вось, то бок, калі казаць пра перапрацоўку нафты, то гэта вельмі крохкая гісторыя, яна вельмі залежыць ад розніцы цэнаў, па якой ты пакупаеш нафту і прадаеш тое, што ты вырабіў з гэтай нафты. Ось, зараз, хутчэй за ўсё, праз паліўны крызіс у Расіі, праз вайну з Украінай Лукашенку трошкі пашанцуе. Ну і гэта, ў прынцыпе, можа быць нават на дастаткова доўгі перыяд, таму што вайна не заканчваецца, а расійскі НПЗ гараць. Не, я думаю, што там адбудзецца. Там прагназаваць вельмі цяжка. Вось, так, звычайна у 26 разоў экспорт бензіну і паліва вырас з Беларусі ў Расію. Зараз нанімаюць людзей на нашыя беларускія нафтаперапрацоўчыя заводы, абяцаюць там вельмі вялікія заробкі. Там і 4, і 5, і 7 тысяч рублёў ёсць обвестки, приходите, працуйте. Новые вакансии открываются. Так, открываются вакансии. Ось. Але, ну, тут вельмі залежыць ад таго, на якіх умовах будзе гэтая нафтаперапрацоўка працаваць. То бок яны там працавалі на тое, што называецца давальчыскай сыравіне. То бок расіяне даюць нафту і адразу забіраюць бензін. Вось, нейкая дельта застаецца на гэтых заводах. Як зараз будзе, я не бяруся казаць, але, ну, зразумела, што ў Лукашэнкі карты на руках, бо у яго ёсць 2 НПЗ, якія не бамбяць. Вось, і ён можа гэты рэсурс спрабаваць выменяць і там на датацыі праз налогавы манёвр, на лепшыя умовы на гэтай давальчыскай сыравіне працаваць і гэтак далей. Хутчэй за ўсё ён там нешта вытрагуе для сябе. Ну, а з калійкай санкцыі, таму таксама тут не ўсё ідэальна атрымліваецца. З калійкай санкцыі, ось, і самая вялікая праблема калійкі, яна захоўваецца. Гэта першае, вось гэтае лагістычнае плечо, праз которое трэба правесці калійку. Ось, і яно вельмі дарагое. А другое, гэта тое, колькі расійскія парты могуць зрабіць перавалкі беларускай калійкі. Ось, ну і звычайна у расіян ёсць свая калійка, таму яны хутчэй за ўсё будуць лабіраваць сваіх вытворцаў, а беларусаў будуць ставляць на потым. Ось. І, ну, таксама вось гэта зняццё санкцыяў з боку адміністрацыі Трампа, яно не надта спрацавала. То бок яно зрабіла беларускую калійку меней таксічнай. Вось, не толькі сыравіну, а сам завод, то бок ён, напэўна, можа купляць нейкае абсталяванне, рабіць нейкія інвестыцыі, павышаць сваю эфектыўнасць і гэтак далей, але праблема лагістыкі, яна застаецца. Калі ўжо лагістыка, але іншая лагістыка, таксама пытанне. На афіцыйных раённых рэсурсах цяпер рэгулярна публікуюць звесткі пра скасаванне рэйсаў. Набліжаецца калапс у рэгіянальным транспарце? Ці нешта вы ведаеце пра гэта, Владзімир? Пра гэта не ведаю, ну, хутчэй за ўсё, ну, як бы, адкуль там праблема цягнулася? Праблема цягнулася праз тое, што мала шафёраў, ось, і людзі не хочуць працаваць за тыя грошы, якія ім прапануюць. А падымаць кошты таксама немагчыма праз тое, што, ну, гэта як бы сацыяльная такая гісторыя, і калі падымаць кошты, то узбунтуюцца людзі. Ось, хутчэй за ўсё, гэта праблема з заробкамі шафёраў і з станам аўтобусаў таксама можа быць. Але ў нас жа ёсць свае мазы. Ой, не кажыце.
Там такія мазы, што не дай бог. Яшчэ, дарэчы, пытанне. Зараз шмат лесу вырубаюць у Беларусі, нават увесь пад карані. Куды тады едзе гэты лес? Ну, гэта трэба запытаць у тых, хто прадае гэты лес. Хутчэй за ўсё нейкімі абхаднымі шляхамі праз Кыргызстан, напрыклад, едзе ў Польшчу ці яшчэ куды-небудзь. А вось. Але цяпер вось гэты новы пакет санкцый ўсё ж як бы накіраваны на тое, каб закрыць вось гэтыя ўсе лазейкі, ці атрымаецца ў іх, Владзімир, як вы лічыце? Ну, гэта будзе бясконцая барацьба, санкцыяў з іх спробамі абысці. Ось. На нейкі час закрыюць дзіры, беларускія улады будуць шукаць новыя дзіры. В прынцыпе, досведа за гэтыя 5 гадоў іх дастаткова, праўда? Так. Усе прызвычаіліся вось да гэтай такой крохкай сітуацыі. То бок ты выпрацаваў некую схему, там, ты гэта там беларускі чырвоны дырэктар ці чыноўнік выпрацаваў схему, але ты разумееш, што працаваць яна будзе там да наступнага пакету. Ось. І выпрацаваўшы адну схему, ты паціхоньку выпрацоўваеш наступную, каб калі ўвядуць новы пакет наступным чынам. Тут вельмі падобная сітуацыя да, ведаеце, абыходу блакіровак інтэрнэту. То бок у Расіі зараз гэта вельмі цікава, яны там блакіруюць Telegram, людзі пераходзяць на VPN, яны блакіруюць VPN, людзі пераходзяць на спецыяльныя шыфраваныя каналы VPN, якія там не адлоўліваюць вось гэтае расійскае абсталяванне, гэтак далей. То бок вось тут тое самае. Давайте паговорым пра вось цікавы падатак, які зараз у нас уводзіцца. Падатак для самазанятых. То бок, атрымліваецца, што дзяржава лічыць, што людзі, так званыя дармаеды, каб не быць дармаедамі, часта афармляюць сабе вось гэтую самазанятасць, але пры гэтым, ну, як бы працягваюць быць дармаедамі, так? І вось яны вырашылі, што нават калі ў цябе няма ніякага там прыбытку, ты мусіш штомесяц плаціць дзяржаве 45 рублёў, вось каб ўсё ж дзяржава нешта атрымлівала, так, ад усіх. Як вы лічыце, ці сапраўды беларусы недаплошваюць дзяржаве, так і наколькі это ўвогуле эфектыўная мера для беларускай эканомікі? Для беларускай эканомікі цалкам неэфектыўная. Ось я гляджу на лічбы, у нас 250 тысяч плацельшчыкаў, па 45 рублёў, гэта 135 мільёнаў беларускіх рублёў, то бок няма пра што спрачацца. Хутчэй за ўсё так, гэта ідэалагічная гісторыя там барацьбы з тымі самымі дармаедамі. Ці ніяк не супакоюцца? Ніяк не супакоюцца. Кожны мусіць працаваць. Кожны мусіць працаваць. Вось гэта такая андропаўшчына познесавецкая. Усі на завод. Ось. Калі ты нават зарабіў 10 мільёнаў даляраў, ты не можаш проста так сядзець і жыць на свае мільёны. Усе на завод, усе працаваць, працоўных рук не хапае, то бок мільянер, але пайшоў пілеты лупіць і экспорт падымаць. Дарэчы, у банку вакансій там нешта змяняецца ўвогуле ў лепшы бок ці не? Ну, я не адсочваю на там банк вакансій. Ось. Час ад часу там вельмі дзіўныя з'яўляюцца вакансіі з такімі добрымі заробкамі. Ось, але ну цалкам дзе ёсць попыт на прамысловых прадпрыемстваў, чаму там вялікі попыт? Першае, туды людзі не хочуць ісці працаваць, там умовы працы дрэнныя і шкодныя, ось, а плоцяць ну не так, як людзі чакаюць. То бок, калі мы кажам, напрыклад, пра Мінск, то ну, тыя самыя грошы, што ты зарабляеш на МТЗ, ты можаш зарабіць у іншым месцы, ось, а не на МТЗ. Ну, простое, навошта тады працаваць на МТЗ. А МТЗ ён заплаціць больш не можа, таму што прадаць больш трактароў не можа. А прадаць ён трактароў не можа, таму што ў Расіі крызіс. І ў Расіі адмянілі, дарэчы, усе гэтыя субсідыі на пакупку сельгасабсталявання для сельскай гаспадаркі. Ну, вось так яно і цягнецца. Казалось бы, нешта там адбываецца ў Расіі, але яно прыходзіць да нас. Як, дарэчы, і з гэтым аўтобусам з дзецьмі. Ось, нешта там адбываецца ў Расіі, ты такі па-за палітыкай, а што такога, паеду ось на поўдзень адпачну, а тут атрымліваецца, што нейкі дрон прыляцеў.
і да канца яшчэ не зразумела, чый гэта дрон. Дарэчы, тое, што цяпер ужо забараняюць афіцыйна, так, загадам Лукашэнкі вывозяць дзяцей там на адпачынак арганізавана. І увогуле, што ўсё ж магчыма, беларусы задумаюцца. Там турфірмы ўжо даволі такі хутка пачалі адмяняць рэйсы ў Крым. Гэта моцна адаб'ецца вось на турыстычнай галіне гэтым летам? Ну, гэта адаб'ецца на расійскай турыстычнай галіне, на беларускай не надта. Ну, нейкія турфірмы, якія працавалі на Расію, яны згубяць кліентаў. Вось. Я думаю, што цалкам для беларусаў гэта невялікая праблема. Але беларусы тады паедуць некуды у Беларусь, дзе ўжо ўсё занятае расійскімі турыстамі. Так, паедуць альбо ў Беларусь, дзе занята расійскімі турыстамі, альбо паедуць у Расію, але неяк далей там ад мяжы з Украінай. Я ведаю, куды там беларусы любяць ездзіць, у Піцер. Азія, можа, якая яшчэ тут, Грузія. Ну, да Абхазіі яшчэ трэба даехаць, разумееце. Так, а даехаць гэта таксама гэты самы шлях праз Расію. Там самае кепскае тое, што вось гэты шлях па федэральнай трасе ад Масквы ён ідзе амаль што набліжаецца да Луганску. Вось. А зараз дальнабойныя, не дальнабойныя, а сярэднія украінскія дроны, яны ўжо лупяць па пагранпераходах паміж Украінай і Расіяй. То бок, я кажу пра афіцыйныя. То бок, вось та акупаваная частка Украіны мае пагранпераходы з Расіяй. Ось. І гэтая траса, мне падаецца, называецца Дон, яна праходзіць вельмі блізка. То бок, хутка, я так думаю, што хутка украінцы пачнуць біць па мастах і па гэтай трасе. Ось. Ну, гэта цалкам слушная гісторыя з пункту гледжання ваеннай стратэгіі, бо на гэтай трасе ўся лагістыка трымаецца вайны расійскай. Ось, то бок у Абхазію не. Хутчэй, лепей па гэтай трасе не ездзіць. Ось, лепей ужо там, калі хочацца, на возера з'ездзіць, у Піцер нейкі з'ездзіць. Але як мы гадалі, ад ваенных аб'ектаў і нафтаперапрацоўкі. Так, а тады ад ваенных аб'ектаў давайце да капусты і цыбулі. Я тут прачытала, што яны зрабілі беларускую інфляцыю. То бок праз тое, што знізілі цэны на гародніну, ну, праз сезон, відаць, гэта адбылося, так? І беларуская інфляцыя не расце. Ну, ёсць сезонны фактар, так? Звычайна падлічваюць інфляцыю сезонным фактарам, без сезоннага фактара. То бок... Але па выніках году, што ўсё ж можа быць вось па прагнозах? Ці застанецца яна да гэтага вызначанага парогу ў 7%? Ці пераскочыць, перакрочыць? Ніхто не ведае, чаму, таму што гэта будзе залежаць ад Расіі. Калі ў Расіі восенню пачнецца такі цалкам крызіс неплацяжоў, пачнуцца праблемы з рублём, цалкам можа быць так, што урад Расіі апусціць расійскі рубель адносна даляра, то гэта адназначна адаб'ецца на Беларусі, інфляцыя там стральне угару і на 20, і на 30% праз дэвальвацыю. Вось, але, ну, тут ведаеце, што тут прагназаваць ваенную эканоміку вельмі цяжка. А Беларусь гэта такі пасажыр вось у аўтобусе расійскай ваеннай машыны. Куды гэтая машына едзе, туды едзе і пасажыр. Ну так сабе, канешне, гісторыя. Так. То бок тут можна рабіць усялякія эканамічныя мадэлі, ось, але фактар, які прыляціць, ён будзе не эканамічны. І ён не залежыць ад нейкай аб'ектыўнай рэальнасці, ён можа залежаць ад суб'ектыўных рашэнняў канкрэтных асобаў. Владимир, і апошняе, што закранем, так, вось 10 гадоў БНБК. Так, вось ложачнік кажа, кіраўнік, што галоўны вынік – гэта асвоеныя кампетэнцыі. Мы навучыліся працаваць у складаным тэхналагічным напрамку. Ось, а па-вашаму, які вынік галоўны гэтай кампаніі? Ці спраўдзіліся ідэі стваральнікаў? Так, і чаму цяпер увогуле прэтэнзіі да гэтай такой перспектыўнай адзінкі? Галоўны вынік – гэта асвоеныя грошы, ось, якія не далі прыбытку. Вось гэта галоўны вынік. Ён галоўны вынік па ўсіх лукашэнкаўскіх ось. Чаму не далі прыбытку ў выніку? Таму што гэта адразу быў праект не пра тое, каб зрабіць грошы. Ён быў... Іміджавы нейкі? Ці пра што ён? Трошку... Для каго? Для Лукашэнкі іміджавы? Для
беглага кыргызскага прэзідэнта, які ў гэтым удзельнічаў. Бакіеў, так? Маецца на ўвазе. Ось, так, і іншых асоб. Гэта хутчэй праект пра тое, як пераўтварыць беларускія бюджэтныя грошы ў свае ўласныя. Калі казаць пра Кітай, які выдаваў крэдыт звязаны, гэта хутчэй пра тое, каб пашырыць свой уплыў у Беларусі. Ось, Кітай працуе з Афрыкай такім чынам цалкам. Яны там нешта інфраструктурнае будуюць, потом Украіны няма грошаў, каб расплаціцца, яны гэта сабе забіраюць і забіраюць яшчэ нешта і ўплываюць на ўрад праз гэта. Ось. То бок тут выйгралі ўсе, апроч беларускіх падаткаплацельшчыкаў. Добра, а што вось з гэтай кампаніяй будзе, калі так з ёй ўсё недобра? Вось якія ў яе перспектывы? Гэты праект стратны, яго трэба закрываць. Нават так. А што там яшчэ рабіць? Але ў нас звычайна не закрываюць стратныя прадпрыемствы. Значыць, будуць цягнуць за кошт падаткаплацельшчыкаў гэта ўсё аплачваць. Такіх гісторый шмат. Ёсць падобная гісторыя з асіповіцкім вагонарамонтным заводам. Там таксама грошы скралі. А вось ёсць гісторыі з дрэваапрацоўкай. Там не настолькі наўпроставы крадзеж, як гэта адбываецца з усякімі БНБК. І вось там, дзе быццам бы іншаземныя інвестары нешта інвестуюць. Ось там просто крадуць грошы на закупках абсталявання. Ось пакуль ідуць бюджэтныя субсідыі і бюджэтныя крэдыты, ўсё добра. І нават ВВП расце, бо ВВП складаецца па падліках таксама з дзяржаўных інвестыцый. Але калі трэба працаваць і зарабляць грошы, то бок ты ўклаў нейкія грошы, ты ўжо мусіш неяк іх адбіваць. Тут становіцца відавочна, што ад пачатку дызайн праекта такі, што ён быў не пра тое, каб зарабіць, а пра тое, каб папіліць. Так. Тут пішуць, што у ліпені беларусаў чакае чарговае падатковае узмацненне, і людзі абмяркоўваюць, што рабіць. То бок мінімальны памер яшчэ падатка на прафесійны доход. Гэта, відаць, тое, што мы абмяркоўвалі, так? 45 рублёў. Хутчэй за ўсё так. То бок ўсё ж усіх гэтыя ўсе падаткі, гэтыя новаўвядзенні вельмі так сабе прыгнятаюць. Тут што рабіць? Калі вы сапраўды не хацелі працаваць, а знайшлі такую нішу, падлічыце, што вам даражэй аплачваць камуналку па падвышаных коштах, ці гэтыя 45 рублёў. І выбірайце, што для вас танней. Калі вы насамрэч працавалі, вось як гэтыя рамесленнікі, ці як яны там называліся, самазанятыя. Так, рамеснікі. Ось, то, проста яшчэ адзін пункт выдаткаў для вас. Вось людзей, канешне, тут як бы абураюцца. І што сума невялікая ад гэтага лягчэй не становіцца. 45 рублёў гэта, канешне, не звыш сума, але пытанне, ў прынцыпе, чаму трэба плаціць, калі няма прыбытку, так? Альбо людзі буду вязаць для сябе і для дзяцей, пасля выхада з дэкрэта зноў буду узнаўляць сваю дзейнасць. Карацей, з усіх бакоў беларусаў прыцісняюць. Але што ёсць, то ёсць. Так, што ёсць, то ёсць. І звычайна дзяржава так робіць. Яна спачатку стварае нейкі такі інстытут з вельмі нізкімі падаткамі, каб усе выйшлі з цені. А потом, калі дастатковая маса выходзіць з цені, яны ўжо пачынаюць прома-перыяд закончаны, плаціце грошыкі. Што ж, Уладзімір, добра. Дзякую вам, што вы сёння да нас завіталі. Сябры, нагадаю, Уладзімір Кавалкін, кіраўнік праекта «Коштуй рада», эканаміст, сёння быў госцем жывога эфіру Еўрарадыё. На гэтым нашыя стрымы не заканчваюцца. Наперадзе у нас Ігор Кулей і спадар Кулакевіч. Так што не пераключайцеся. Я ж з вамі развітваюся. Для вас прыслала Маша Калеснікава. Уладзімір, дзякую і да пабачэння. Всім дзякую, да пабачэння.